Ну што, пачнем нашу сённяшнюю гутарку з нескладанай задачкі для тых, хто добра вучыўся ў школе. Ну, вы ж ведаеце, напэўна, назву такой гістарычнай вобласці ў Еўропе Трансільванія. О, гэта пра вампіраў. Урэшце цікавая тэма. Ну так, Трансільванія, знакамітая радзіма вампіраў, лепшых сяброў Галівуда. А цяпер пытанне. Як Трансільванія звязаная з гісторыяй Беларусі? Вашы варыянты? Ну я... А я ведаю. Быў у нас такі кароль Стефан Батон. Сам ты Батон. Стефан Баторый. Адзін з самых паспяховых каралёў і вялікіх князёў літоўскіх. Быў родам з Трансільваніі. Вось жа, сёння пагаворым пра караля Стефана Баторыя, якога звалі не зусім Стефан, быў ён не зусім каралём, але гэта не зашкодзіла яму пакінуць вельмі вялікі след у нашай гісторыі. Дык а вампірам ён быў? А пра гэта даведаемся ў канцы перадачы. У 16 стагоддзі Трансільванія – гэта рэгіён, які ўваходзіў у венгерскае каралеўства, якое, у сваю чаргу, перыядычна дзялілі паміж собку асманская і германская імперыі. Граф Дракула, дарэчы, жыў там за 100 гадоў да цікавых для нас падзеяў. Але тое, што ён стане сусветнай зоркай, ніхто яшчэ не ведаў, бо на той момант яшчэ не нарадзіўся Брэм Стокер. А это яшчэ хто такі? А ён быў вампірам? Не, вучы. Это пісьменнік, які напісаў пра графа Дракулу. Але вернемся да Стэфана. Ён нарадзіўся ў 1533 годзе ў сям'і магутнага трансільванскага ваяводы. Ну, і звалі яго, дарэчы, не зусім Стэфан. Звалі яго Іштван. Але чамусьці еўрапейцам цяжка было вымаўляць гэтае імя, таму ў сусветную гісторыю ён увайшоў як Стэфан. Хаця, што тут цяжкага? Вось назву родавай рэзідэнцыі Баторыяў сапраўды цяжка вымавіць. Гэты горад у Румыніі называецца Шымлеў Сілваней, альбо па-венгерску Сілатшомьё. Вот гэта назва. А якія ў іх скарагаворкі? Йопу буала попі, попа пупу, пуалавя. А Іштван яшчэ лягчэй. Іштван з самага дзяцінства прымаў удзел у палітычных справах і вайсковых паходах бацькі. Бо не ўсё было добра ў венгерскім каралеўстве. Адвучыўся Іштван у Падуанскім універсітэце, а пасля зноўку ўзяўся за вайсковую справу. Трансільванія ў той час патрапіла пад уладу турак і разам з венграмі вяла вайну супраць імператара свяшчэннай рымскай імперыі Максіміліяна II. У пэўны момант вайна ўсім надакучыла, і якраз Стэфана Баторыя накіравалі паслом да імператара заключаць мір. О, люблю камандзіроўкі. О, яшчэ і ў Рым. О, факачча, піцца, паста. Чакайце, які Рым? Ну як, Рымская імперыя яшчэ і свяшчэнная. А божачкі. У той час свяшчэннай рымскай імперыі называўся Вялікі Саюз збольшага нямецкіх і італьянскіх гарадоў, таму паехаў ён у Германію. Але Максіміліян чалавекам быў крыху нервовым і чагосьці перапудзіўся і пасадзіў Стэфана Баторыя на 2 гады ў турму. Пасля выпусціў, канешне, але асадачак застаўся. У 1571 годзе Стэфан Баторый стаў князем Трансільваніі і запанаваў над зямлёй дзядоў у 38гадовым узросце. У гэты час у суседняй Рэчы Паспалітай дзеяліся дзіўныя справы. Там памёр стары кароль Жыгімонт Аўгуст, і на ім завершылася дынастыя Ягелонаў. Палякі з літвінамі запрасілі на трон французскага прынца Генрыха Валуа. Той прыехаў, каранаваўся, правёў адну зіму ў халодным Кракаве і больш не змог, збег у родную Францыю на цёплы парыжскі трон з падагрэвам. Смеху было на ўсю Еўропу. От які далікат. Не вытрымаў халоднай зімы, божачкі. Паляняць не паспеў. У 1575 годзе быў аб'яўлены чарговы конкурс на трон Рэчы Паспалітай. Без падагрэву? Без падагрэву. І Стэфан Баторый падаў сваю кандыдатуру з цвёрдым намерам перамагчы на гэтых выбарах. Объявляется тендер. Потребен король на трон без подогреву, але
з моцним жаданнем. Жаданнем перемагчы. Що? А супернікі ў трансільванца былі не абы якія. Найперш, гэта той самы імператар свяшчэннай рымскай імперыі Максімільян II. І, як гэта не дзіўна гучыць, маскоўскі цар Іван IV, той самы Грозны. Чаму ж Стэфан рызыкнуў пазмагацца з двумя магутнымі ўладарамі? Па-першае, за яго вельмі папрасіў ягоны сюзерэн, турэцкі султан Селім II. Ну, як папрасіў? Проста намекнуў, што спаліць палову Еўропы і ўсіх на кол пасадзіць. Да такіх просьбаў звычайна прыслухоўваюцца. Ну, і тут спрацавала. Па-другое, у Баторыя была і асабістая матывацыя. Ён падаўся на караля Рэчы Паспалітай не проста так, ад празмернай пыхі. Ён разумеў, што калі Максімільян II выйграе і аб'яднае пад сваёй уладай імперыю і Польшчу з Літвой, то ўсю гэтую сілу накіруе на захоп Венгрыі і ягонай роднай Трансільваніі. А Баторый гэтага вельмі не хацеў. Ён быў патрыётам, ну і Максімільяна крыху недалюбліваў. Таму ад ягонай рашучасці залежаў не толькі памер ягонага эга, але і лёс ягонай радзімы. Вось так часам бывае, што каб уратаваць сваю радзіму, трэба стаць каралём у іншай дзяржаве. Нічога сабе такая камандзіровачка выйшла. Ну, так, камандзіровачка. Што праўда, каралём Стэфан Баторый стаў крыху дзіўным чынам, а нават не зусім і стаў. Зусім не зусім? Стаў ці не стаў? Не зусім. Ну, там такая сітуацыя была. Умовай было, што трон мусіў заняць нехта з пястаў, з тутэйшай каралеўскай дынастыі. А з іх, вольнай ад абавязкаў, заставалася толькі сястра Жыгімонта Аўгуста Ганна Ягелонка. Вось яе шляхта і абвесціла каралём. А пасля хуценька ажаніла на ёй Стэфана Баторыя, які афіцыйна стаў каралём пры жонцы. Ну, была такая форма каралявання, юре уксорис называецца. Гучыць як хвароба. Ну, так, крыху крыўдна, затое надзейна. Ганне Ягелонцы на момант шлюбу было 53 гады. Яна была на 10 год старэйшая за свайго мужа. Таму Стэфан Баторый правёў з ёй 3 фармальныя шлюбныя ночы і збег на сваю вайну. Дык ці чуваць што? Дакладна? Цішыня. Мужчыны тусты. Дык а свечку хто трымае? Свечку ніхто не трымае. Можаце патрымаць. А палітычная сітуацыя ў Рэчы Паспалітай была тады такая. Калі не браць пад увагу некалькі бунтоўных рэгіёнаў, такія рэгіёны заўсёды ёсць, то галоўнай праблемай маладой саюзнай дзяржавы Літвы і Польшчы была Лівонская вайна. Вось ужо амаль што 14 год Іван Жахлівы спусташаў паўночна-ўсходнія землі Вялікага княства. Дык ён жа хацеў стаць каралём. Навошта ён спусташаў? Дык разбяры іх, гэтых маскавітаў. Сёння нейкая спецаперацыя. Ну так. У 1579 годзе Стэфан Баторый распачаў вялікі паход па вяртанні страчаных земляў. Для збору войска ён выбраў маленькае беларускае мястэчка Свір, таму што адтуль зручна было наступаць як на Пскоў, так і на Смаленск, гэтак і на Полацк. Стоячы на гары у мястэчку Свір, дарэчы, на гэту гару вы і зараз можаце залезці, ён агледзеў усе свае войскі і вырашыў выступіць на Полацк. Менавіта гэты горад стаў першай задачай войскаў Рэчы Паспалітай. І хоць задача гэта аказалася няпростай, але ў выніку месяцовай асады маскоўскі гарнізон здаўся. І першая сталіца Беларусі вярнулася ў склад ВКЛ. Ваша каралеўская міласць, хадзіце на Б8, вось сюды. На С4 мы іх ужо разбілі, на Б8 тут будуць яны. У 1580 годзе Баторый захапіў Вялікія Лукі, а ў 1581 паспрабаваў захапіць Пскоў. На жаль, не атрымалася. Затое атрымалася завершыць вайну. Іван Жахлівы, перапужаны актыўнасцю свайго калегі, запрасіў міру і сышоў з інфлянтаў. Доўгая і страшная вайна скончылася. Каб атрымаць такую вялікую перамогу над такім страшным ворагам, Стэфану Баторыю давялося вельмі моцна рэфармаваць войска Рэчы Паспалітай. Найперш Стэфан Баторый рэфармаваў кавалерыю Рэчы Паспалітай на венгерскі манер. У выніку атрымаліся легендарныя крылатыя гусары.
род войскаў, які панаваў на палях бітвы Еўропы наступныя 100 год. А каб узмацніць пехоту Рэчы Паспалітай, Стэфан Баторый увёў інстытут выбранцаў. Ваяры з гэтых палкоў вызваляліся ад усіх павіннасцяў і падаткаў разам з дзецьмі. Такім чынам фармавалася прафесійная пехота ў дзяржаве. А яшчэ Баторый звярнуў увагу на грозную сілу, якая ў той час вырастала на поўдні дзяржавы ўздоўж Дняпра, на казакоў. Ён узяў частку казакоў на дзяржаўную службу, увёў рэестровае казацтва і такім чынам на некаторы час зрабіў іх надзейнымі саюзнікамі Рэчы Паспалітай. Баторый, дарэчы, у некаторым сэнсе сам быў казаком. Чакай, дык мы з вампірамі яшчэ не разабраліся, а тут яшчэ і казак? Ну так, ягоная сям'я паходзіла з сікеяў. Гэта этнічная група жыхароў поўдня Венгрыі, якія шмат стагоддзяў, падобна як і казакі, займаліся абаронай каралеўства ад турак. Ага, і яшчэ. Стэфан Баторый досыць моцна рэфармаваў і павялічыў артылерыю Рэчы Паспалітай, якая на той момант не была яшчэ багіняй вайны, але ўсё ж. Міма. Але не вайной адзінай. Стэфан Баторый правёў шэраг рэформаў і ў мірным жыцці Рэчы Паспалітай. Найперш ён уладкаваў у Польшчы, а пасля і ў Літве трыбунал, найвышэйшы суд. Такім чынам ён аддаў права выносіць выракі самой шляхце. Аддаў ад сябе. Менск, дарэчы, моцна вырас і ўзвысіўся менавіта дзякуючы таму, што адзін з 3 трыбуналаў ВКЛ пачаў праходзіць у гэтым горадзе. Стэфан Баторый быў гарлівым каталіком і вельмі спрыяў пашырэнню езуітаў, асабліва ў Вялікім княстве Літоўскім. Ён дазволіў ім пабудаваць універсітэт у Вільні і адкрыць вялікі калегіум у Полацку. Зрэшты, справа была не толькі ў рэлігіі. Стэфан Баторый выбудоўваў вакол сябе вялікую сістэму, для якой патрэбна было шмат адукаваных людзей. А шмат адукаваных людзей у той момант даць яму маглі толькі езуіты. А больш пра езуітаў глядзіце на нашым канале ў адным з ранейшых выданняў. Малайчына коце. І яшчэ, не дужа разбіраючыся ў перыпетыях польска-літоўскіх адносінаў, Баторый заняў пазіцыю арбітра у яшчэ нядаўна створаным саюзе Літвы і Кароні, Рэчы Паспалітай. Гэта на тым этапе вельмі моцна паспрыяла ўмацаванню асобных інстытутаў Вялікага княства Літоўскага, які Польшча, натуральна, спрабавала паглынуць. Вы, бацьвінікі, сядзіце ў сваіх бураках і маўчыце там. А вы, караняжы, нават у бацьвінні не разбіраецеся, слухаць вас не магу. Асабліва мілы сэрцу ўсім беларусам князь з далёкай Трансільваніі стаўся тым, што выбраў для сваёй каралеўскай рэзідэнцыі не пампезны Кракаў і нефармальную Варшаву, а значна менш урбанізаваную ў параўнанні з польскімі гарадамі Гародню на беразе Нёмана. Дык што, танней мо ў горад не было? Ці чабурэкі былі смачнейшыя? Не, ён проста хацеў збегчы падалей ад кракаўскіх інтрыгаў і сваёй старой жонкі. Ну, і Гародні ж яна проста прыгожая. У Гародні Стэфан Баторый і памёр у 1586 годзе. Памёр так хутка і раптоўна, што нават папаўзлі чуткі пра ягонае атручванне. У сувязі з чым нават было праведзенае ўскрыццё цела караля, першае ва ўсходняй Еўропе. Дык і што паказала? Быў ён вампірам ці не? Ну, нічога вампірскага ўнутры не знайшлі, затое знайшлі вельмі хворыя ныркі. Вось такая вось гісторыя караля. Што цікава, за 10 год Іштван Баторый, праводзячы свае рэформы, ездзячы па краіне, так і не вывучыў ні адной з моваў тых народаў, якімі кіраваў, і з усімі гаварыў на латыні. Затое Іштван Баторый паспеў стаць карысным усім, і ліцвінам, для якіх вызваліў ВКЛ ад маскоўцаў, і казакам, якім спрасціў шлях да дзяржаўнага кіравання, і, відавочна, палякам. Калі вы увесь час спрабуеце, але ніяк не можаце вывучыць ніводнай нармальнай людскай мовы, глядзіце праграму «Мова на нова» на Белсаце з вядоўцам Віктарам Шукіловічам, элегантным і поўным шарму. Падсумоўваючы, Стэфан Баторый за час свайго кіравання паспеў, можа быць, не так і шмат, але ён паспеў самае галоўнае.
Ён паспеў правесці рэформы ў судовай, адукацыйнай і вайсковай сферах. Зрэшты, не толькі гэта. Ад венгерскіх уплываў у нас засталіся венгерская шабля, крылатыя гусары, мужчынскі строй бекеша і галаўны убор, які ў хуткім часе стаў народным галаўным уборам для літоўцаў, палякаў і беларусаў – магерка. Ну, і венгерскае віно, канешне. З гэтага і трэба было пачынаць. Ну не, віном лепей завяршаць, і мы будзем паступова. А ведаеце, што самае цікавае ў біяграфіі Баторыя? Караляванне ў Рэчы Паспалітай было для яго толькі сродкам для дасягнення асноўнай мэты. Усё сваё жыццё Іштван Баторый марыў аб вызваленні ягонай радзімы Трансільваніі і ўсёй Венгрыі ад турэцкага панавання. Ён хацеў перамагчы Маскву. Перамагчы Маскву. Не, але каб прымусіць яе заключыць саюз супраць асманаў. Войскі Рэчы Паспалітай ён паляпшаў, каб пасля выкарыстаць іх у вайне з Турцыяй. Перад самай смерцю ён вёў перамовы з нелюбімымі Габсбургамі аб саюзе супраць грознага ворага. Але не зраслося. Можа, у гэтым і ёсць сакрэт поспеху ставіць маштабныя задачы, каб у працэсе рэалізоўваць меншыя. І нават, калі ты не дасягнеш асноўнай мэты, за рэалізацыю меншых табе пасля будуць дзякаваць шмат стагоддзяў.